Итак, прывітанне, шаноўнае гаспадарства. Даўно з вами не збіраліся, сёння будзем гэта ўсё выпраўляць. Пачытаем далей Джордж Оруэлл 1984. Зараз мы знаходзімся ўжо на другой главе. На другой частцы, даруйце. Так, прачыталі першую главу другой частцы. Мінулым разам там было пра тое, што вось нейкая дзяўчына, якая падабалася Уінстану, то бок наадварот, якая не той, каб падабалася Уінстану, якую ён лічыў шпіёнкай, якая сочыць за ім. Яна прызналася яму ў пачуцці, што яна яго кахае. Ён не ведаў, чым адказаць, вырашыў там, уже не памятаю, што менавіта ён вырашыў, ці ён вырашыў менавіта, што ёй адказаць на яе пачуцці гэтак жа, ці проста, што вось карацей, урэшце-рэшт адказаў ён ёй сімпатыяй. Вось, і яны дамовіліся пра сустрэчу. Дзесьці за горадам, у лесе. Што ж яны там будуць рабіць, невядома. Крыху пачакаем яшчэ людзей. Спадзяюся, хто-небудзь далучыцца. Калі ніхто не далучыцца, нічога страшнага. Я мяркую, што эфір будзе ў запісу. Галоўнае, каб стан трансляцыі быў добры, як зараз. Чакаем крыху людзей. Спадзяюся, хто-небудзь прыйдзе. Напэўна, варта закінуць куды-небудзь, акрамя твітара яшчэ гэта. Пішыце ў каментарыі, ці добра мяне чуваць, вось гэта ўсё. І проста будзьце актыўнымі, калі ласка, калі вам не ўсё адно. Так. Закінем сюды, напэўна. Так, адпісалі ў одно месца, ў іншае. Выходзім з тэлеграму, каб ён нам не перашкаджаў. Паглядзім сюды, паглядзім. Напэўна. Ну ўсё. Фон ёсць, прыгожая карцінка ёсць, усё відаць выдатна. Так, пачнем. Другая глава. Уінстан прабіраўся па дарожцы праз лапкі святла і ценю. І кожнага разу, як хмызняк разыходзіўся, ён апынаўся ў моры залатога святла. Злева, пад дрэвамі, зямля была ўсеяна пралескамі. Лёгкі ветрык цалаваў твар. Было 2 траўня. Аднекуль з лясных нетраў да яго даносілася мяккае вуркатанне віхіроў. Было яшчэ трошкі зарана. Падарожжа прайшло без перашкод. Дзяўчына была, відаць, добра абазнаная, яму было не так страшна, як мусіла б быць. Пэўна, можна было б спадзявацца, што яна ведае надзейнае месца. Хоць увогуле нельга было лічыць, што за горадам было бяспечней, чым у Лондоне. Тэлеглядаў тут, вядома ж, не было, але заўсёды заставалася небяспека прыхаваных мікрафонаў, праз якія голас можа быць запісаны і пазнаны. Апроч гэтага, было нялёгка вандраваць аднаму так, каб не прыцягнуць да сябе ўвагі. На адлегласці да 100 кіламетраў віза ў пашпарце была непатрэбная, але часам патрулі шнырылі па вакзалах, правяралі паперы ў стрэчных членаў партыі і задавалі непрыемныя пытанні. Аднак гэтым разам
патруля не было. І, выйшаўшы са станцыі, ён упэўніўся па дарозе, асцярожна пазіраўшыся, ці за ім хто не сочыць. Цягнік быў забіты проламі, якіх разлагодзіла цёплая пагода. Вагон з драўлянымі сядзеннямі, у якім ён ехаў, быў запоўнены адной вялізнай сям'ёй, ад бяззубай прабабкі да месячнага немаўляці. Яны выправіліся пагасцяваць да вясковых сваякоў і, як яны не хаваючыся растлумачылі Уінстону, паспрабаваць дастаць трошкі масла на чорным рынку. Дарожка зрабілася шырэйшая, і праз пару хвілін ён выйшаў на сцяжыну, пра якую дзяўчына яму гаварыла, звычайную звярыную сцежку, што патанала ў хмызняку. У яго не было гадзінніка, але яшчэ не магло быць 15 гадзін. Пад нагамі было так шмат пралесак, што немагчыма было прайсці, не наступіўшы. Ён нахіліўся і пачаў збіраць букет, і дзеля таго, каб прабавіць час, і таму, што яму прыйшла ў галаву ідэя, ці не было б добра, калі яны сустрэнуцца, падараваць дзяўчыне букет кветак. Ён ужо назбіраў вялікі букет і ўдыхаў дзіўны, трошкі прывялы пах, як раптам ззаду пачуўся нейкі гук. Ён застыў на месцы. Без сумнення. Гэта затрашчала сухая галінка пад нечыяй нагой. Ён зноў пачаў збіраць пралескі. Найлепшае, што ён мог зрабіць. Або гэта была дзяўчына, або нехта за ім сачыў. Азірнуцца значыла прызнаць сваю віну. Ён сарваў кветку, другую. Нечая рука лёгка лягла яму на плячо. Ён падняў вочы. Гэта была дзяўчына. Яна пахітала галавою, відаць, папярэджваючы, каб ён маўчаў. Пасля развяла рукою кістоўе і пайшла наперадзе вузкай сцежкай, што вяла ў лес. Напэўна, яна ўжо раней была тут, бо абыходзіла ўсе балацявінкі, быццам ведала іх на памяць. Уінстон, сціскаючы ў руцэ букет, ішоў следам. Спачатку ён адчуў палёгку, але, разглядаючы зграбнае і крамянае цела дзяўчыны, што ішла перад ім, пунцовы пояс, зацягнуты якраз настолькі, каб падкрэсліць круглізну клубоў, ён адчуў, як уласная няпэўненасць цісне на яго нязносным цяжарам. Нават у гэты момант яму здавалася, што яна можа адмовіцца ад яго, калі азірнецца і прыгледзіцца ўважлівей. Ласкавае паветра і зелень лістоты яшчэ болей дадавалі роспачы. Ужо ідучы да станцыі, ён адчуў, якім брудным і няеглым ён выглядае пад травеньскім сонцам. Ён адчуў сябе пакаёвым стварэннем з гарадскім пылам у порах скуры. Ён падумаў, што дагэтуль яна, напэўна, яшчэ ні разу не бачыла яго на вуліцы пад сонечным святлом. Яны прыйшлі да паваленага дрэва, пра якое яна казала. Дзяўчына пераступіла яго і рассунула хмызняк, праз які, здавалася, не было праходу. Уінстон пайшоў за ёй і ўбачыў, што яны выйшлі на лясную палянку. Невялічкі, парослы травою ўзгорак, шчыльна закрыты з усіх бакоў маладымі гонкімі дрэвамі. Дзяўчына спынілася і азірнулася. «Вось мы і прыйшлі», — сказала яна. Яна стаяла проста перад ім, усяго за некалькі крокаў. Ён ўсё яшчэ не наважыўся падысці бліжэй. «Я не хацела нічога казаць, пакуль мы ішлі па сцежцы», — гаварыла яна, «бо там мог быць схаваны мікрафон. Не думаю, каб ён і сапраўды там быў, але можа і ёсць. Можна заўсёды чакаць, што хтосьці з гэтых свінняў пазнае твой голас, але тут нам нічога не пагражае». Ён усё яшчэ баяўся падысці. Ён недарэчна паўторыў. «Нам тут нічога не пагражае?» «Ага, бачыш, якія дрэвы?» Гэта былі ясені. Старыя дрэвы спілвалі, і на іх месцы вырас цэлы лес маладых, не таўсцейшых за руку. «Тут няма дзе схаваць мікрафон. Да і я тут ужо была. Яны проста так сабе размаўлялі». Цяпер ён ужо наважыўся падысці да яе бліжэй. Яна стаяла перад ім, зграбная, з трохі іранічнай усмешкай на вуснах, быццам пыталася, чаму ён так доўга цягне. Пралескі ўжо рассыпаліся па зямлі.
Яны ўпалі, быццам самі па сабе. Ён узяў яе за руку. «Ці паверыш ты?» – пачаў ён. «Я дагэтуль не ведаў, якога колеру ў цябе вочы». Ён разглядзеў. Яны былі карыя, ці хутчэй светла-карыя, але векі былі чорныя. «Цяпер, убачыўшы, які я ёсць, ці здолееш ты на мяне глядзець без агіды?» «Запроста. Мне 39 гадоў. У мяне ёсць жонка, з якой я не магу развесціся. У мяне варыкозная язва на назе. У мяне 5 устаўных зубоў». «Ну і напляваць», – адказала дзяўчына. Цяжка было сказаць, хто з іх узяў ініцыятыву, але праз хвіліну яна ўжо была ў яго абдымках. Спачатку ён проста не мог гэтаму паверыць. Ён адчуваў яе маладое цела, мяккасць яе чорных валасоў на сваім твары. І так яна павярнулася да яго, і ён цалаваў яе вялікія чырвоныя вусны. Яна абхапіла яго за шыю і казала: «Любы, мілы, любы». Яна абхапіла яго за шыю і казала: «Любы, мілы, каханы». Ён паклаў яе на зямлю. Яна зусім не супраціўлялася, і ён мог рабіць з ёй усё, што хацеў. Але, кажучы праўду, ён не адчуваў нічога больш, як толькі дотык яе цела. Ён не адчуваў нічога, апроч няверы і гордасці. Ён быў шчаслівы з таго, што адбывалася, але не адчуваў ніякага фізічнага жадання. Ці было пакуль зарана, ці яго напалохалі яе маладосць і прыгажосць, ці, можа, проста ён ужо прызвычаіўся жыць без жанчыны. Прычыны ён не ведаў. Дзяўчына паднялася і дастала з яго валасоў пралеску. Яна села побач з ім і абняла яго. «Не хвалюйся, любы, мы не спяшаемся, увесь вечар наперадзе. А тут цудоўная схованка, праўда? Я знайшла яе аднойчы, калі заблудзіла ў адным паходзе. Калі б нехта сюды ішоў, яго можна было б пачуць за 100 метраў». «Як цябе завуць?» – спытаўся Уінстон. «Джулія. Тваё імя я ведаю. Уінстон. Уінстон Сміт». «Адкуль ты яго ведаеш?» «Здаецца, мой любы, я спрытнейшая на загадкі, чым ты. Скажы, што ты пра мяне думаў да таго дня, як я перадала табе запіску?» Ён зусім не збіраўся хлусіць. Сказаць з самага пачатку найгоршае, у гэтым была нават нейкая ахвяра на алтар кахання. «Я не мог на цябе глядзець», – адказаў ён. «Мне хацелася згвалціць цябе і пасля забіць. Усяго 2 тыдні таму я сур'ёзна збіраўся разбіць табе галаву каменем. Калі хочаш ведаць праўду, я ўяўляў сабе, што ты маеш дачыненне да паліцыі думак». Дзяўчына шчыра засмяялася. Відаць, яна прымала гэтае прызнанне як даніну свайму дасканаламу майстэрству прыкідвацца. «Паліцыя думак? Ты напраўду так думаў?» «Ну, можа, і не зусім. Але мяркуючы з твайго выгляду, ды і проста таму, што ты маладая, свежая і здаровая, разумееш, я думаў, што ты, можа, ты думаў, што я сумленны член партыі, чысты ў словах і справах. Сцягі, дэманстрацыі, лозунгі, гульні, калектыўныя паходы, усё гэта лухта». «І уся гэтая лухта. І ты думаў, што калі б у мяне была хоць найменшая магчымасць, я б выдала цябе як дум злачынцу і цябе забілі б?» «Ну, нешта падобнае да таго. Большасць маладых дзяўчат якраз такія і ёсць, ты ж ведаеш». «Уся прычына вось у гэтым паскудстве», – сказала яна, сарваўшы з сябе чырвоны пояс антысексуальнага саюза моладзі і кінуўшы яго на галінку. Пасля, як быццам нешта прыгадаўшы, яна пашукала рукой у кішэні камбінезона і дастала адтуль маленькую плітку шакаладу. Яна пераламала яе напапалам і дала адзін кавалак Уінстону. Ён яшчэ перш чым узяць плітку, ён здагадаўся па паху, што гэта быў незвычайны шакалад. Гэта быў цёмны і бліскучы, згорнуты ў срэбную паперу. Звычайна шакалад быў крохкім, рэчывам брудна-бурага колеру і меў смак, калі яго можна было апісаць, дыму ад гарэння адкідаў. Але некалі даўно Уінстону даводзілася каштаваць шакалад, падобны да таго, што дала яму Джулія. Першая хваля паху абудзіла ў ім успамін, невыразны, але неадчэпны і хвалюючы. «Адкуль ты гэта ўзяла?» – спытаўся ён. «Чорны рынак», – няўважна адказала яна. «Калі паглядзець збоку, дык я і ёсць менавіта тая дзяўчына,
Я вельмі спрытная ў гульнях. У разведчыках я была важатай атрада. 3 вечары на тыдзень я працую дадаткова ў антысексуальным саюзе моладзі. Цэлымі гадзінамі я расклеиваю іхняе паскудства па ўсім Лондоне. На дэманстрацыях я заўсёды нясу сцягі. Я заўсёды ў добрым гуморы і ніколі не ўцякаю ад цяжкай працы. Заўсёды крычы разам з натоўпам, вось як. Гэта адзіная магчымасць жыць спакойна. Першы кавалачак шакаладу растаў на Уінстанавым языку. Смак быў чароўны. А той самы ўспамін усё яшчэ лунаў недзе ў змешку свядомасці. Пачуццё было вельмі моцнае, але яго немагчыма было дакладна акрэсліць, як нешта, што бачыш краем вока. Ён адагнаў яго, зразумеўшы толькі, што ўспамін датычны ўчынку, які ён хацеў бы не рабіць, але не мог. «Ты вельмі маладая», — сказаў ён. «Ты гадоў на 10-15 маладзейшая за мяне. Што можа вабіць цябе ў такім чалавеку, як я? Нешта ёсць у тваім твары. Я падумала, ці не паспрабаваць. Я добра ўмею высочваць людзей, якія думаюць не так, як усе. Як толькі я цябе ўбачыла, я зразумела, што ты супраць іх». Іх, відаць, азначала партыю, а дакладней унутраную партыю, пра якую яна гаварыла, не хаваючы з'едлівай нянавісці. І ад гэтага Уінстону рабілася трохі няёмка, хоць ён і ведаў, што калі дзе і ёсць такое месца, у якім яны маглі пачуць сябе ў бяспецы, дык толькі тое, дзе яны цяпер былі. Адна рэч у ёй здзіўляла яго — грубасць яе мовы. Члены партыі, як правіла, не лаяліся, да і сам Уінстон лаяўся рэдка, ва ўсялякім разе не ў голас. Джулія, здавалася, не магла гаварыць пра партыю і асабліва пра ўнутраную партыю, не ўжываючы слоў, якія пішуць крэйды на сценах бедных брудных вулак. Але ён не меў нічога супраць гэтага. Проста ў гэтым выяўляўся яе бунт супраць партыі і яе метадаў. У нейкім сэнсе гэта было натуральна, як чмыханне каня, якое чуе нясвежае сена. Яны пакінулі палянку і зноў брылі цяпер праз плямы святло і ценю, абдымаючы адно аднаго за талію, калі шчырыня сцежкі дазваляла ім ісці побач. Ён заўважыў, наколькі яе талія зрабілася гнучэйшай, калі яна скінула пояс. Іх галасы гучалі не мацней за шэпт. Па-за паляны, папярэдзіла Джулія, лепш ісці цішэй. Яны дайшлі да ўзлеску. Яна спыніла яго. «Не выходзь далей. Нехта можа сачыць. Мы ў бяспецы, пакуль нас хавае лістота». Яны стаялі ў цені зарасніку ляшчыны. Яны стаялі ў цені зарасніку ляшчыны. На тварах яны адчулі цёплы дотык сонечных промняў, што прабіваліся скрозь густую лістоту. Уінстон паглядзеў на поле, што расцералася за лесам, і раптам застыў, уражаны. Ён пазнаў поле. Ён яго ўжо бачыў. Гэта быў колішны выган, сям-там падточаны кратамі. Пасярод у яго ў траве гублялася сцяжынка. Насупраць, у здзічэлым жываплоце, галінкі вязаў ледзь заўважна гайдаліся пад лёгкім ветрыкам, лісце калыхалася густымі хвалямі, нібы валасы жанчыны. Недзе зусім блізка, хоць і не было відаць, мусіла цячы ручаінка з зялёнымі плёсамі, дзе мітусяцца маленькія рыбкі. «Ці няма тут недзе побач ручаінкі?» — спытаўся ён шэптам. І праўда, ёсць ручаінка, якраз на краі суседняга поля. У ёй ёсць рыба. Вялікія, тоўстыя рыбіны. Можна нават убачыць, як яны плаваюць і варушаць хвастамі ў плёсах пад вербамі. «Амаль як у залатой краіне», — сказаў ён сам сабе. «У залатой краіне? Не, гэта я так, краявід, які я часам сню. Глядзі», — шапнула Джулія. Проста перад імі, метраў за 5, на галінку сеў дрозд. Напэўна, ён іх не бачыў. Ён быў на сонцы, яны ў засенні. Ён выпрастаў крылы, акуратна склаў іх, нахіліў галоўку, быццам кланяючыся сонцу, і звонкім патокам пацяклі чароўныя мелодыі. У перадвячорнай цішы моц яго голасу проста здзіўляла. Уінстон і Джулія ў захапленні прытуліліся адно да аднаго.
Музыка гучала яшчэ і яшчэ, хвіліну за хвілінай, з цудоўнымі варыяцыямі, якія ні разу не паўтараліся, быццам птушка хацела паказаць усё сваё ўмельства. Часам дрос на хвілінку перапыняўся, раскрываў і складаў крылы, надзімаў рабенькае валлё і зноў рассыпаўся спевамі. Уінстон глядзеў на яго з павагай. Дзеля каго, дзеля чаго спявала гэтая птушка? Ніводнага таварыша, ніводнага суперніка побач не было. Што ж вымушала яго сядзець тут, на краі самотнага лесу і разліваць чароўную музыку ў суцэльную пустату? Уінстон падумаў, ці не схаваны тут недзе побач мікрафон. Ён і Джулія гаварылі толькі шэптам. Яны не запішуць іх размову, але яны маглі запісаць драздовыя спевы. Можа, недзе на другім канцы дроту маленькі жукападобны чалавечак напружана слухаў вось гэта. Але цудоўная музыка паступова выцясняла ў яго галавы трывожныя развагі. На яго быццам лілася струменьчыкі нейкай вадкасці. Яны памяшаліся з прамянямі сонечнага святла, што сеялася праз лістоту. Думкі зніклі, засталіся толькі пачуцці. Пад сваёй далоняю ён адчуваў мяккую і цёплую талію дзяўчыны. Ён павярнуў яе да сябе і прытуліў да грудзей. Цела Джуліі быццам раставала ў ягоным целе. Яно было пяшчотнае і паслухмянае. Іх вусны злучыліся ў пацалунку. Гэта былі ўжо не тыя халодныя пацалункі, якімі яны абмяняліся раней. Адарваўшы вусны, абое глыбока ўздыхнулі. Птушка спалохалася і паляцела, лопаючы крыламі. Уінстон шапнуў на вуха Джуліі. «Цяпер!» «Толькі не тут», — адказала яна таксама шэптам. «Хадзем у схованку. Гэтак будзе надзейней». Яны хуценька прабраліся на палянку, абламаўшы з трэскам некалькі сухіх галінак. Калі яны апынуліся на ўзгорачку, абкружаным маладымі дрэўцамі, яна павярнулася і паглядзела на яго. Абое дыхалі перарывіста, але ў куточках вуснаў Джуліі зноў прытаілася усмешка. Нейкі момант яна глядзела на яго, пасля намацала замок свайго камбінезона. І так усё было амаль як у ягоным сне. Амаль такім самым хуткім рухам, як ён сябе ўяўляў, яна сцягнула з сябе адзенне і адкінула яго ў бок. Тым самым велічным рухам, які, здавалася, абвяргаў цэлую цывілізацыю. Яе белая скура зіхацела на сонцы, але нейкі момант ён не глядзеў на яе цела. Ён не мог адвесці позірку ад яе рабаціністага твару з задзірлівай усмешкай. Ён укленчыў перад ёй і ўзяў яе за рукі. «Ты ўжо рабіла гэта?» «Вядома, 100 разоў, разоў 12 дакладна». «З членамі партыі?» «Ага, заўсёды з членамі партыі». «З членамі ўнутранай партыі?» «З гэтымі свіннямі не, але сярод іх ёсць безліч такіх, хто хацеў бы, каб мець хоць якую магчымасць. Не такія яны ўжо і святыя, як прыкідваюцца». Уінстонава сэрца падскочыла. Яна рабіла гэта разоў 20. Хай б зрабіла гэта сотні, тысяч разоў. Усё, што хоць неяк сведчыла аб сапсаванасці ладу, заўсёды поўніла яго шалёнай надзеяй. Хто ведае, можа, партыя знутры ўжо ўся прагніла? Можа, яе культ ахвярнасці і энергіі быў усяго толькі камедыяй, з якой хавалася беззаконне і несправядлівасць? Калі б ён мог усіх іх заразіць праказай або сіфілісам, з якой ахвотай ён бы зрабіў гэта, усё, што можна раз'есці, аслабіць, падарваць. Ён пацягнуў яе да зямлі, і яны сталі на калені адно перад адным. «Слухай, чым болей ты мела мужчын, тым болей я цябе кахаю, разумееш?» «Разумею, выдатна. Я ненавіжу цнатлівасць, я ненавіжу дабрыню. Я не выношу нідзе ніякай дабрачыннасці. Я хачу, каб усе былі ўшчэнт сапсаваныя заганамі». «Ну дык я табе падыду, каханы, я ўшчэнт сапсаваная. Ці ты любіш гэта рабіць? Я кажу не пра мяне, а пра сам акт». «Вельмі люблю».
Менавіта гэта ён больш за ўсё жадаў пачуць. Не проста каханне, скіраванае на адну асобу, але жывёльны інстынкт, проста непераборлівае жаданне. Але жывёльны інстынкт, проста неперароблівае жаданне. Вось сіла, якая разрывае партыю на шматкі. Ён паклаў яе на траву сярод рассыпаных пралесак. Гэтым разам ніякіх цяжкасцей не было. Дыханне, што ўздымала і апускала іх грудзі, супакоілася і аднавіла свой нармальны рытм. Яны разлучыліся ў нейкай салодкай знямозе. Сонца, здавалася, пякло яшчэ мацней. Абое хацелі спаць. Ён пашукаў кінуты побач камбінезон і накрыў яе. Амаль адразу яны заснулі і праспалі каля паўгадзіны. Уінстон прачнуўся першы. Ён сеў і стаў глядзець на рабаціністы твар. Яна яшчэ спакойна спала, падклаўшы далонь сабе пад галаву. Калі б не вусны, дык і не сказаў бы, што яна прыгожая. Калі глядзець зблізу, вакол вачэй можна было ўбачыць адну-дзве зморшчынкі. Кароткія чорныя валасы былі незвычайныя, густыя і мяккія. Ён падумаў, што так і не ведае ні яе прозвішча, ні яе адраса. Маладое, моцнае цела, агорнутае сном, абудзіла ў ім шкадаванне і патрэбу апекавацца. А пачуццё той безразважнай пяшчоты, якое ён адчуў пад кустом ляшчыны, калі спяваў дрозд, яшчэ не вярнулася. Ён адхінуў камбінезон і пачаў разглядаць яе белы і мяккі бок. Даўнейшымі часамі, падумаў ён, мужчына глядзеў на дзявочае цела, адчуваў жаданне, і на гэтым справа канчалася. Але сёння было немагчыма адчуваць чыстае каханне ці чыстую пажадлівасць. Ніводнае пачуццё не было чыстае, бо да яго дамешваліся страх і нянавісць. Іх абдымкі былі бітвай, іх зліццё было перамогай. Гэта быў удар, нанесены партыі. Гэта быў палітычны акт. Крыху спынімся. Паглядзім, глядзіць, не глядзіць, ніхто не глядзіць. Ладно, не страшна. Як я ўжо казаў, галоўнае, што гэта ўсё застанецца ў запісу. Так. Лішкі перапад.
Так, мы працягваем трансляцыю. 3 глава. Калі-небудзь мы можам яшчэ раз сюды прыйсці, сказала Джулія. Увогуле, тую самую схованку можна выкарыстоўваць двойчы, не баючыся. Але, вядома ж, не раней, чым праз месяц-два. Прачнуўшыся, яна нібы перамянілася. Яна зноў зрабілася жвавая і заклапочаная, адзелася, падперзалася чырвоным поясам і ўзялася падрабязна выпрацоўваць план вяртання. Здавалася натуральным, што за гэта ўзялася яна. У яе быў практычны розум, чаго бракавала Уінстону. Да таго ж, здавалася, яна дасканала ведала лонданскія ваколіцы, дзякуючы незлучным калектыўным паходам. Яна паказала яму зусім іншую дарогу, якая вяла ўжо да іншай чыгуначнай станцыі. «Ніколі нельга вяртацца дарогай, па якой ты прыйшоў», — сказала яна, быццам абвяшчаючы нейкі важны закон. Яна мусіла ісці першая, а Уінстон чакаць паўгадзіны, перш чым выправіцца за ёй. Яна прызначыла яму месцам, дзе яны маглі праз 4 дні сустрэцца пасля працы. Гэта была вулка ў бедным квартале. Там быў рынак, звычайна гаманлівы і поўны людзей. Яна будзе хадзіць сярод прылаўкаў і ўдаваць, што шукае матузкі да чаравікоў. Матузкі да чаравікаў. Або цыравальныя ніткі. Калі ёй здацца, што ўсё спакойна, яна, убачыўшы яго, высмаркаецца. Калі не, ён павінен прайсці міма, не пазнаўшы яе. Але, калі пашчасціць, сярод натоўпу яны змогуць без рызыкі пагаварыць чвэрць гадзіны і дамовіцца аб наступным спатканні. «А цяпер мне трэба ісці», — сказала яна, як толькі ён засвоіў усе інструкцыі. «У 19:30 мне трэба вярнуцца. Я мушу прысвяціць 2 гадзіны антысексуальнаму саюзу моладзі. Разнесці нейкія ўлёткі ці нешта такое. Ну, ці не свінства. Прычашы мяне, калі ласка. Мне няма былінак у валасах. Праўда? Тады да пабачэння. Каханы, да пабачэння». Яна кінулася яму ў абдымкі і амаль гвалтам пацалавала. Праз хвіліну яна рассунула маладыя дрэўцы і амаль бесшумна знікла ў лесе. Так, хвілінку, мне нехта тэлефануе. Гэта можа быць важна.
І нават цяпер ён так і не ведаў ні яе прозвішча, ні яе адраса. Але гэта не мела вялікага значэння, бо нельга было нават уявіць, каб яны некалі маглі сустрэцца ў памяшканні ці нейкім чынам знесціся пісьмова. Лёс наканаваў так, што ім болей не давялося спаткацца на той лесной палянцы. За ўвесь травень ім толькі аднойчы ўдалося па-сапраўднаму сустрэцца. Гэта адбылося ў іншым таемным месцы, якое ведала Джулія, на званіцы зруйнаванай царквы, у амаль пустыннай мясцовасці, дзе 30 гадоў таму упала атамная бомба. Гэта была добрая схованка, але дарога да яе была надта небяспечная. Апроч гэтага, яны сустракаліся толькі на вуліцы, кожны вечар у іншым месцы, і ніколі болей чым на паўгадзіны за раз. На вуліцы звычайна можна было сяк-так паразмаўляць. Пакуль натоўп нёс іх па тратуары, яны ніколі не паварочваючыся тварам у твар і ніколі не гледзячы адно на аднаго, працягвалі дзіўную, перарывістую размову, якая ўзнікала і затухала, як прамень маяка. Яна раптам абарвалася маўчаннем, калі наперадзе паяўлялася уніформа члена партыі або далягляд. Пасля, праз некалькі хвілін, распачыналася зноў сярэдзіны сказа. Пасля раптам спынялася, калі яны раставаліся ў прызначаным месцы, і працягвалася наступнага дня без папярэдняга ўступу. Джулія, здавалася, была звыклая да гэткай размовы. Яна называла гэта «гаварыць порцыямі». І яшчэ яна з надзвычайным умельствам гаварыла, не варушаючы вуснамі. І толькі адзін раз за гэты месяц штодзённых спатканняў ім удалося пацалавацца. Яны спускаліся зацішным завулкам, Джулія размаўляла толькі на невялікіх вуліцах. Калі пачуўся аглушальны грукат. Зямля задрыжала, неба пацямнела, і Уінстон апынуўся на зямлі, абабіты і перапалоханы. Недзе зусім побач упала ракетная бомба. Раптам я заўважыў твар Джуліі побач са сваім, знежывела бледны, белы, як крэйда. Нават вусны былі белыя. Яна памерла. Ён прытуліў яе да сябе і, схамянуўшыся, заўважыў, што цалуе жывы і цёплы твар. Толькі вусны адчулі нейкі парашок. Іх твары былі ўкрыты тоўстым слоем тынку. Былі вечары, калі яны, прыйшоўшы на спатканне, мусілі разысціся, не падаўшы знаку, бо з-за рога паказваўся патруль, або над імі вісеў верталёт. Нават калі гэта было не так небяспечна, ім было вельмі цяжка знайсці час, каб сустрэцца. Уінстонаў працоўны тыдзень складаў 60 гадзін. Тыдзень Джуліі быў яшчэ даўжэйшы. Дні адпачынку мяняліся залежна ад напружанасці працы і не заўсёды супадалі. У усялякім разе ў Джуліі рэдка надараваліся цалкам свабодныя вечары. Яна траціла процьму часу на слуханне лекцый, на ўдзел у дэманстрацыях, на распаўсюджанне літаратуры антысексуальнага саюза моладзі, на падрыхтоўку транспартаў да тыдня нянавісці, на збіранне складак у рамках кампаніі ашчаднасці і на іншыя мерапрыемствы падобнага тыпу. Гэта апраўдвала сябе, казала яна. Гэта быў камуфляж. Выконваючы дробныя правілы, можна парушаць буйныя. Яна нават прыцягнула Уінстона да ўдзелу ў адным з такіх мерапрыемстваў. Ён падключыўся да працы ў вытворчасці боепрыпасаў, якую па чарзе рабілі ахвотнікі з ліку заўзятых партыйцаў. Цяпер, адзін раз на тыдзень, вечарамі, Уінстон гарбеў па 4 гадзіны, дранцвеючы ад нудоты над нейкімі
кавалачкамі металу, што былі, магчыма, часткамі ракетнай бомбы. Працаваць даводзілася ў цьмянай майстэрні, дзе дзьмула з усіх дырак, а грухат малаткоў сумна перагукоўваўся з музыкай тэлегляда. Сустрэўшыся ў званіцы, яны папоўнілі ўсе прагалы сваіх папярэдніх урывістых размоў. Быў спякотны сонечны дзень, і маленькім квадратным пакойчыку над званамі стаяла цяжкае гарачае паветра, у якім панаваў пах галубінага памёту. Яны гаварылі некалькі гадзін, седзячы на пыльнай падлозе, засланай галлём. Час ад часу адзін з іх уставаў і глядзеў праз акно, ці не ідзе хто. Джуліі было 26 гадоў. Яна жыла ў інтэрнаце з 30 іншымі дзяўчатамі. «Заўсёды смярдзіць жанчынамі. Як я ненавіжу жанчын!» прызналася яна між іншым. Як ён і меркаваў, яна працавала ў аддзяленні мастацкай літаратуры на раманапісных вярштатах. Яна любіла сваю працу, якая палягала збольшага ў няўглядзе за магутным, але чуйным электрычным маторам. Яна не была надта разумная, любіла працаваць рукамі і вольна адчувала сябе з машынамі. Яна магла дэталёва апісаць працэс складання рамана, пачынаючы ад асноўных дырэктыў, выдаваных планавым камітэтам, і аж да апошніх штрыхоў, што дадавала перапісная група. Але гатовая кніга яе не цікавіла. Яна не надта любіла чытаць. Кнігі былі ўсяго толькі прадуктам, які трэба было вырабляць, як джэм або мотузкі да чаравікаў. Яна нічога не памятала пра час да пачатку 60-х. Адзіным чалавекам з тых, каго яна ведала, які часта гаварыў пра даварэвалюцыйны час, быў дзед, які знік, калі ёй было 8 гадоў. У школе яна была капітанам хакейнай каманды і выйгравала 2 гады запар гімнастычныя спаборніцтвы. Яна была важатай атрада разведчыкаў і намесніцай сакратара ў юнацкім саюзе, перш чым уступіць у антысексуальны саюз моладзі. Яна заўсёды мела бездакорную рэпутацыю. Яе выбралі нават, што было бясспрэчным знакам добрай рэпутацыі, на працу ў порнасеку, пад секцыяй у аддзяленні мастацкай літаратуры, дзе выраблялася танная парнаграфія для пролаў. Людзі, што там працавалі, называлі гэты аддзел «гнойная кантора», зазначала яна. Яна працавала там 1 год, удзельнічала ў выпуску брашурак у запечатаных пакетах з назвамі накшталт «Неверагоднай гісторыі» ці «Ноч у школе для дзяўчат». Гэтыя брашуркі патаемна куплялі маладыя пролы, думаючы, што купляюць нешта нелегальнае. «Што гэта былі за кнігі?» – пацікавіўся Уінстон. Страшэнна тупыя і нудныя. Уяві сабе, усяго 6 тыповых сюжэтаў, у якіх час ад часу мяняюцца паасобныя дэталі. Але я працавала толькі на калейдаскопах і ніколі не прымала удзелу ў перапісванні. Я не маю літаратурных здольнасцей, каханы, нават на такое». Уінстон вельмі здзівіўся, даведаўшыся, што апроч кіраўнікоў аддзяленняў, усе працоўнікі порнасеку былі дзяўчаты. Лічылася, што палавы інстынкт у мужчын утаймаваць цяжэй, чым у жанчын. Мужчын значна лягчэй магло сапсаваць тое, з чым яны мелі справу. «Яны неахвотна бяруць туды нават замужніх жанчын», – дадала яна. «Яны ўсё яшчэ думаюць, што дзяўчаты такія нявінныя. У усялякім разе адна з іх, што сядзіць тут, зусім не такая». Першы раз яна ўступіла ў палавую сувязь у 16 гадоў з 60-гадовым членам партыі, які пазней скончыў самагубствам, каб пазбегнуць арышту. «Мне пашанцавала, бо інакш ён выдаў бы мяне», – дадала яна. Пасля былі іншыя. Жыццё у яе ўспрыманні было вельмі простае. Ты хочаш жыць весела. Яны, гэта значыць партыя, не даюць табе весела жыць. І ты абыходзіш законы, як толькі можаш. Ёй здавалася натуральным, што яны хочуць пазбавіць людзей асалод жыцця, а людзі спрабуюць супрацьстаяць гэтаму. Яна ненавідзела партыю і выказвала сваю нявіннасць самымі бруднымі словамі. Аднак яе крытыка не закранала агульных прынцыпаў. Партыйнае вучэнне
цікавіла яе настолькі, наколькі непасрэдна закранала яе жыццё. Ён заўважыў, што яна ніколі не ўжывала навамоўных слоў, апроч тых, што ўвайшлі ў штодзённую мову. Яна ніколі не чула пра братэрства і адмаўлялася верыць у яго існаванне. Усялякае арганізаванае змаганне супраць партыі здавалася ёй глупствам, бо загадзя было суджанае на паразу. Адзіна разумным, на яе думку, было парушаць законы і, нягледзячы на гэта, заставацца жывым. Умысна задумаўся, колькі магло быць такіх, як яна, сярод маладога пакалення, якое вырасла ў атмасферы рэвалюцыйнай рамантыкі, якое болей нічога не ведала і ўспрымала партыю як нешта непарушнае, як неба. Яны не паўставалі супраць яе панавання, а проста ўцякалі ад яе, як заяц ад сабакі. Яны не абмяркоўвалі магчымасці пажаніцца. Гэта было зусім нерэальна. Ніякі ў свеце камітэт не зацвердзіў бы гэты шлюб, нават калі б Уінстон здолеў вызваліцца ад Катарыны сваёй жонкі. Нават у марах не было надзеі. «Якая яна была, твая жонка?» – спыталася Джулія. «Яна была... Ці ведаеш, навамоўнае слова «дабрадумны». Гэта значыць «дабранадзейны». Той, хто думае правільна, хто няздатны на благія думкі. Не, слова я не ведаю, але я ведаю даволі шмат такіх людзей». Ён пачаў апавядаць ёй гісторыю свайго жанімства, але, на яго здзіўленне, яна ўжо ведала асноўныя моманты. Яна апісала яму, быццам сама бачыла ці адчувала, як дрэнцвела цела Катарыны, калі ён да яе дакранаўся. Як яна адпіхвала яго з усяе моцы, нават калі яго абдымала. Ён не адчуваў ніякай няёмкасці, гаворачы з Джуліяй пра такое. У усялякім разе, Катарына даўно ўжо перастала быць пакутлівым успамінам. Яна стала проста непрыемным успамінам. «Я б вытрымаў, калі б не адна рэч», – сказаў ён. Ён расказаў Джуліі пра маленькую халодную цырымонію, да якой Катарына змушала яго адзін вечар на тыдзень. Яна ненавідзела гэта, але нішто не магло прымусіць яе ад гэтага адмовіцца. Звычайна яна называла гэта, ты ніколі не гадаеш як. «Наш абавязак перад партыяй», – дагаварыла заўбыцтва Джулія. «Адкуль ты ведаеш?» «Я таксама вучылася ў школе, каханы. Для тых, каму споўнілася 16, раз на месяц былі гутаркі пра палавое жыццё. Пасля тое самае было і ў юнацкім саюзе. Гадамі удзёўбваюць у галаву. Здаецца, у большасці выпадкаў гэта дае вынікі, але хто яго ведае? Людзі такія крывадушныя». Яна пачала развіваць гэтую тэму. У Джуліі ўсё зводзілася да яе інтымнага жыцця. Як толькі гаворка набліжалася да гэтай тэмы, яна рабілася дасціпная і красамоўная. У адрозненне ад Уінстона яна разумела прыхаваны сэнс партыйнага пуратынізму. Палавы інстынкт трэба было па магчымасці знішчыць не толькі таму, што ён ствараў асобны, непадкантрольны партыі сусвет. Яшчэ важнейшым было тое, што палавы аскетызм вёў да істэрыі, што было вельмі пажадана, бо яе можна было ператварыць у яўнічы запал і адданасць партыйным правадырам. Джулія растлумачыла свае думкі гэткім чынам. «Калі займаешся каханнем, растрачваеш сваю энергію, а пасля адчуваеш сябе шчаслівым і плюеш на ўсё астатняе. Яны не могуць дапусціць, каб так было. Яны хочуць, каб у табе заўсёды кіпела энергія. Усе гэтыя маршы, дэманстрацыі, лозунгі, сцягі, усе гэта проста пракіслы палавы інстынкт. Калі ты шчаслівы ў душы, ці будзеш ты захапляцца вялікім братам, трохгадовымі планамі, двуххвілінкай нянавісці і ўсё іншай іхняй лухтой». Усё гэта было вельмі слушна, падумаў ён. Была непасрэдная сувязь паміж цнатлівасцю і палітычнай дабранадзейнасцю. Бо як яшчэ можна падтрымліваць у членаў партыі на патрэбным узроўні страх, нянавісць і фанатычную веру так патрэбныя партыі, калі не апанаваўшы нейкі магутны інстынкт і не выкарыстаўшы яго як рухавую сілу. Палавая цяга была небяспечная для партыі, і партыя павярнула яе на сваю карысць. У тую самую гульню яна гуляла і з бацькоўскім інстынктам.
скасаваць сям'ю было нерэальна. Людзей заахвочвалі любіць сваіх дзяцей амаль як раней. З другога боку, дзяцей сістэматычна скіроўвалі супраць бацькоў. Іх вучылі сачыць за бацькамі і паведамляць аб іх злачынствах. Сям'я засталася, па сутнасці, працягам паліцыі думак. Гэта быў прыём, дзякуючы якому ўсе людзі ўдзень і ўначы жылі сярод шпіёнаў, якія іх вельмі блізка ведалі. І раптам ён зноў падумаў пра Катарыну. Яна без сумневу выдала б яго паліцыі думак, калі б не была занадта дурная, каб заўважыць недабранадзейнасць яго поглядаў. Але пра Катарыну яму нагадала не гэта, а задушлівая спёка, ад якой на лбе выступаў пот. Ён пачаў расказваць Джуліі, што адбылося, ці ледзь не адбылося 11 гадоў таму, спякотным летнім днём. Гэта было праз 3 ці 4 месяцы пасля вяселля. Яны заблудзілі падчас калектыўнага паходу недзе ў Кенце. Яны адсталі ад іншых і затрымаліся ўсяго на некалькі хвілін, але пасля павярнулі на другую дарогу і нечакана апынуліся на краі старога вапнагага кар'ера. Яны стаялі на вышыні ад 10 до 20 метраў, унізе былі скалы. Навокал не было нікога, у каго можна было б спытацца дарогі. Катарына, як толькі зразумела, што яны заблудзілі, адчула сябе вельмі няўтульна. Быць далёка, нават на кароткі час, ад гаманлівага паходняга натоўпу было ў яе вачах благім учынкам. Яна адразу захацела вярнуцца і паспрабаваць шукаць у другім баку. Але ў гэты момант Уінстон заўважыў некалькі кусцікаў чальчаку, што раслі якраз пад імі, у выступае скалы. Кветкі былі двух колераў – цагляна-чырвонага і барвовага, хоць і раслі з аднаго кораня. Ён ніколі не бачыў нічога падобнага і паклікаў Катарыну паглядзець на кветкі. «Глядзі, Катарына, паглядзі на гэтыя кветкі. Вунь той кусцік унізе, каля падножжа скалы. Бачыш, яны розных колераў». Яна ўжо было павярнулася, каб пайсці, але ўсё ж раздражненнем падышла. Яна нават схілілася над стромнай, каб пабачыць тое, што ён паказваў. Ён стаяў ззаду і трымаў яе за талію. Раптам ён адчуў, якія яны самотныя. Нідзе не было ніводнай чалавечай істоты, ніводзін лісток не варашыўся, ніводная птушка не абудзілася. У такім месцы можна было амаль не баяцца, што недзе схаваны мікрафон, а нават калі б ён і быў, ён запісаў бы толькі лёгкі шоргат. Была самая спякотная, самая сонная гадзіна. Сонца паліла, пот цёк па Уінставым ілбе, і тады яму прыйшла ў галаву думка. «Што ж, ты яе не штурхануў?» – спыталася Джулія. «Я абавязкова б яе скінула». «Так, каханая, ты б скінула. Я таксама, калі б я быў тады такі, як цяпер. А можа, нават не ведаю. Ты шкадуеш, што не зрабіў гэта?» «Так, увогуле шкадую». Яны сядзелі побач і на пыльнай падлозе. Ён прытуліў яе да сябе. Галава Джуліі ляжала ў яго на плячы, і прыемны водар яе валасоў перабіваў пах галубінага памёту. «Яна маладая», – падумаў ён. «Яна яшчэ нечага чакае ад жыцця. Яна не разумее, што калі скінеш са скалы таго, хто табе не даспадобы, гэта яшчэ нічога не вырашыць». «Па праўдзе кажучы, гэта нічога б не змяніла», – сказаў ён. «Дык чаму ты шкадуеш?» «Таму што я прыхільнік пазітыўных рашэнняў, вось і ўсё. У гульні, у якую мы гуляем, мы не можам выйграць. Ёсць толькі паразы, менш балючыя за іншыя паразы, і болей нічога». Ён адчуў, як плечо Джуліі варухнулася на знак пярэчання. Яна заўсёды пярэчыла яму, калі ён казаў штосьці падобнае. Откужа ўсё, так. Яна заўсёды пярэчыла яму, калі ён казаў штосьці падобнае.
Яна не згаджалася з тым, што існуе нейкі прыродны закон, згодна з якім паасобна чалавек заўсёды прайграе. Яна таксама неяк усведамляла, што яна асуджаная, што раней ці пазней паліцыя думак схопіць яе і заб'е. Але з другога боку, яна спадзявалася, што можна пабудаваць свой патаемны сусвет, дзе можна жыць як хочаш. На гэта былі патрэбныя толькі ўдача, хітрасць і адвага. Яна не разумела, што Вось цікава, мяне было чуваць ці не? Я тут прачытаў шмат. Зараз праглядзім. Даруйце, гаспадарства. Вось думаю, галоўнае вярнуць гук назад. І вось, даруйце. Апроч тых, што ўвайшлі ў штодзённую мову. Пра асобны, якой на лбе паступаў пот. Ён пачаў расказваць Джуліі, што адбылося, ці ледзь не адбылося 11 гадоў таму. Ты яе не штурхануў? Спыталася Джулія. Вось цікава, мяне было чуваць ці не? Я тут прачытаў шмат. Зараз праглядзім. Даруйце, гаспадарства. Вось думаю, было чуваць. Было чуваць, гэта добра. Бо калі б не было чуваць, было б сумна. Яна не згаджалася з тым, што існуе нейкі прыродны закон, згодна з якім паасобны чалавек заўсёды прайграе. Яна таксама неяк усведамляла, што яна асуджаная, што раней ці пазней паліцыя думак схопіць яе і заб'е. Але з другога боку, яна спадзявалася, што можна пабудаваць свой патаемны сусвет, дзе можна жыць як хочаш. На гэта былі патрэбныя толькі ўдача, хітрасць і адвага. Яна не разумела, што шчасце не існуе ўвогуле, што адзіная перамога чакае ў будучыні, ужо пасля смерці, і што з таго моманту, як ты абвясціў вайну партыі, лепш адразу лічыць сябе мёртвым. «Мы мёртвыя», — сказаў ён. «Мы яшчэ не мёртвыя», — празаічна адказала Джулія. «Не фізічна, вядома. Можна дапусціць, што мы пратрымаемся яшчэ 6 месяцаў, год, 5 гадоў. Я баюся смерці. А ты, маладая, ты, пэўна, баіся яшчэ болей за мяне. Вядома ж, мы будзем адсоўваць канец, колькі здолеем, але гэта мала дапаможа. Пакуль людзі застаюцца людзьмі, паміж жыццём і смерцю розніцы няма». «Усё гэта лухта. З кім ты хочаш спаць? Са мной ці са шкілетам? Ты незадаволены, што жывы? Ці табе не падабаецца адчуваць, што гэта ты, гэта твая рука, гэта твая нага, што ты сапраўдны, трывалы, жывы? А вось гэта, скажы, хіба гэта табе не падабаецца?» Яна павярнулася і прытулілася. Ён адчуў праз камбінезон яе спелыя, пругкія грудзі. Здавалася, ад цела Джуліі яму перадаліся яе маладосць і сіла. «Гэта мне падабаецца», — адказаў ён. «Дык перастань тады гаварыць пра смерць. А цяпер слухай, мой любы. Нам трэба дамовіцца аб наступнай сустрэчы. Мы зноў можам прыйсці на палянку ў лесе, ужо ў мінулы дастаткова часу. Але гэтым разам мы пойдзем туды іншай дарогай. Я ўсё прадумала. Ты сядзеш на цягнік, глядзі, я табе намалюю». І са сваёй заўсёднай практычнасцю яна зграбла грудок пяску, разраўняла яго і, выцягнуўшы з глубіннага гнязда галінку, пачала маляваць карту. Так, гэта ўсё. На сёння 2 главы я прачытаў. Хопіць. Калі спадабалася, стаўце лайкі, пакідайце каментары, пакідайце там донаты і ўсё такое. Дзякуй усім, хто быў. Хтосьці быў дакладна. Яшчэ пачуемся.